Маршруты даўніны з Уладзімірам Цвіркам. Хвала Христу, сябры! Вітаю вас! Сёння ў нас падарожжа будзе ў Віцебскую вобласць. Віцебскую вобласць, маршрут называецца Празарокі. Першая кропачка маршрута – гэта Блізніца. Блізніца. На землях Вялікага княства Літоўскага паселішча вядома 1552 года ў межах Полацкага ваяводства. З пачатку 19 стагоддзя маёмасць шляхецкіх радоў лісоўскіх актыўных удзельнікаў паўстання 1863-64 гадоў. Сядзібны дом, пабудаваны ў класічным стылі ў 1877 годзе, захаваўся прыгожы будынак сыраварні, двухпавярховы цагляны вадзяны млын на беразе сажалкі і рэшткі парка. Ну, бачыце, нешта ад сядзібы захавалася, і немала, так? Парк той самы, сыраварня, асабліва будыначак, ён там з чырвонай цэглы на здымачку, так? Асабліва такі прывабны вельмі будыначак сыраварні. Што адносна сядзібнага дома, ён быў выкарыстаны за савецкім часам. Вось, не ведаю, можа, нейкая тут сельсавет быў, ці, можна, нейкая лякарня была. Не гэта галоўна. Галоўна, што дом выкарыстоўваўся, менавіта па гэтаму ён быў пад дахам і, вядома ж, захаваўся ў добрым стане. Ну, сёння як далей справа пойдзе, ну, спадзяюся, што людзі разумныя яго захаваюць і далей, будуць выкарыстоўваць. А як выкарыстоўваць, гэта ўжо справа сёмая. Вось. Ну і парк там таксама можна сказаць, што парк дастаткова, хоць і рэшткі парка, але менавіта твар гэтага парка, пейзажнага парка, з сажалкамі, ён захаваў свае рысы вось да нашага часу. Наступная кропачка маршрута Празарокі – гэта Быкоўшчына. Быкоўшчына. Фармавалася шляхецкая сядзіба знакамітага роду Козел-Паклёўскіх з нейкімі фальваркамі з сярэдзіны 18 стагоддзя. Бачыце, там цэлая такая была дастаткова пашырана гаспадарка, паміма акрамя сядзібнага самой сядзібы. Вакол былі фальваркі. Вялікая колькасць фальваркаў былі там. Ну, в асноўным фальваркі гэта вытворчыя фальваркі. Там нейкую жывёлку гадавалі, ці нейкія вырабы рабілі, ці, можа, не знаю, цагляны заводзік нейкі стаяў, ці таго ж сама перапрацоўвалі лён. Вось. На сённяшні дзень у належным стане можна ўбачыць у два паверхі складанай вельмі канструкцыі сядзібны дом. Ён драўляны. Вось. Побач флігель і мноства будынкаў гаспадарчага двара, які на сённяшні час да сённяшняга часу паспяхова выкарыстоўваюцца. Сядзібны парк і некалькі сажалак. Што наконт дома, ну, ён таксама, бачыце, пад крышай захаваўся, хоць і драўляны быў, складаны по сваёй архітэктуры, толькі, мабыць, таму, што ён дабудоўваўся, перабудоўваўся, таму нейкія такія першапачатковыя рысы яго былі трошкі змененыя. А што наконт гаспадарчых пабудоў, яны ўсе з каменя, яны ўсе цагляныя, каменныя. Гатовае месца для таго, чтобы зрабіць аграсядзібу такую прыстойную. Ось, дзякуй Богу, што нешта захавалася. Будзем чакаць гаспадара. А можа, ўжо ёсць, таму я там даўнавата ўжо быў. Двор Гомель. Ну, вось такая назва. Двор Гомель. І само паселішча, і шматлікія заможныя фальваркі, якія былі вакруг гэтага паселішча, вядомы з пачатку 19 стагоддзя. Маёмасць радоў Пуцятаў, Сцежкіных і Пэраў. Прыкладна з 70-го году 19 стагоддзя родам Арліцкіх будуецца аднапавярховны сядзібны дом, драўляны дом, які за савецкім часам выкарыстоўваўся як школа з жылым памяшканнем.
Сёння будынак закінуты. Захавалася ліпавая алея уязная. Такая рэшткі, можна сказаць, алеі. Вось тут я згадаў, што гэты будынак закінуты. Мала гэтага, яго сёння няма ўжо. Мне часта кажуць знаёмыя сябры, што быў архітэктурны помнік, быў нейкі сядзібны дом, ці, можа, гаспадарчая пабудова, яго знішчылі, а ты пра яго кажаш. Ты пра яго здымкі паказваеш. І я кажу ім, і вам хачу сказаць, што гэта як дань памяці гэтым помнікам архітэктуры. Гэта дань памяці нашаму мінуламу. Гэта дань памяці нашай гісторыі. Пра гэта трэба казаць. Пра гэта трэба паказваць, каб, я не знаю, галоўнае, каб мы не разбуралі далей. Гэта амаль у кожнай перадачы я пра гэта кажу і буду казаць, што далей не трэба разбураць. І вось гэты, паглядзіце на здымках сядзібны дом, добрым стане быў, прыгожы і на месцы такім. Вось, навошта яго было бурыць? Яшчэ цікавая такая акалічнасць, што мы узялі не сваё, так? Ўжо ўсё атрымалася, яно вашае. Вы выкарыстоўвалі яго пад навуковую установу, то бишь пад школу. А потым узялі і кінулі. Я не ведаю. А калі вы за другое, мы возьмемся, не буду казаць вы, буду казаць мы. А калі мы за нешта новае возьмемся, таксама выкарыстаем яго там па поўнай, так? На ўсе 100%. А потым не трэба, нам кінем і ўсё зруйнуем. Як мы тады пабудуем заўтрашні дзень? Не ведаю. Прабачце, я трошкі немного хвалююся і нават злуюся. Добра, пашлі далей. Загадзьце. Гэта чыгуначная станцыя, яна пабудавана была ў 1906 годзе, як і шматлікія іншыя, будавалася побач з невялікімі паселішчамі, мястэчкамі. Таксама імкнулася быць выразнай і запамінальнай. Калі паглядзець старыя здымкі станцыі ў загадці, можна ўбачыць, што вонкавы дэкор іх быў нашмат багаты і яскравы. Пры перабудовах і рамонтах дэкор часткова, на жаль, страчаны. Гэта пры розных акалічнасцях, пасля той жа вайны, ці змена гаспадара. Вось, і ўрэшце рэшт, тыя прыгожыя будынкі, якія першапачаткова яны вельмі прыгожа выглядаліся, з архітэктурнай нават кропкі гледжання, яны пры перабудове чамусьці не аднаўляліся менавіта так, як былі, а нешта ўсё так, просценька, прасцей зробім, затое хутчэй. Ось так і атрымалася з гэтай станцыі. Яна згубіла шмат вельмі вонкавага дэкору. А што казаць перабудову ўсярэдзіне, так гэта, мабыць, яшчэ горш. Вось, але побач з гэтай станцыяй ёсць жылыя памяшканні, драўляныя дамы. І калі іх паглядзець, гэта цуд. Чаму? Таму што там, не ведаю, будавалі, карацей сказаць, будавалі для чалавека. Не важна, што гэта быў супрацоўнік, ці гэта часовы супрацоўнік, ці гэта ён тут засяляўся на доўгі час. Але гэтыя будыначкі, са мной ездзіў архітэктар адзін, так? Ён мала што ён здымаў на, не памятаю, тэлефон, мабыць, так? Ён яшчэ замалёўваў гэтыя асаблівасці гэтых будыначкаў. Я ўсё пытаўся яго, казаў, што Саша, скажы, калі ласачка, ты калі будзеш новы праект чарціць, маляваць, ты, мабыць, будзеш нешта выкарыстоўваць. Ён кажа, буду. Бачыце, можна выкарыстоўваць і далей вось гэтыя асаблівасці, гэтыя архітэктурныя помнікі. Яны нам дапамагаюць у нечым. Яшчэ адзін двор называецца Хацевічы. Звесткі пра паселішча пачалі з'яўляцца ў самым пачатку 16 стагоддзя, калі яно было ў складзе полацкага ваяводства Вялікае княства Літоўскае. У страшэнныя часы вайны 1654-67 гадоў ізноў жа вынішчана маскоўскімі войскамі. Ад сядзібы, якая згадваецца як уласнасць роду Корсакаў, засталася дубова ўязная алея і мураваны свіран.
Для польскай школы, якая была пабудавана, драўляная польская школа ў 1921 годзе, ляжыць невялікі каменны крыж. Наконт крыжа вельмі шмат, чамусьці розныя ўзгадкі пра гэты крыж. Ну, мабыць, по-рознаму ён прывозіўся. Адным ён так запомніўся, другім так. Калі распытаць у мясцовых жыхароў, вельмі цікавае можна дазнацца. Галоўнае, што гэты крыж прывезены з месца, якое, ну, так мне казалі, што неяк трошачкі некае таямнічае месца, якое пабайваліся. Але, бачыце, крыж звязлі. Ну, так, і вырашылі так, што ён там можа згубіцца і, можа, там забяруць яго, скрадуць, так яны паклалі яго ў паселішчы, ну і вырашылі, што ён так захаваецца болей. Двор Хацевічы. Так, Калінавая. Калінавая у нас прыклад, як паступова знікае ці вынішчаецца наша мінуўшчына. Можна назіраць на прыкладзе гэтага цаглянага храма. Пабудавана святыня Свята-Мікалаеўская царква ў пачатку мінулага стагоддзя на месцы больш старажытнай драўлянай святыні. Калі той храм узведзены, працягласць яго жыцця, ці быў перабудаваны і нават перасвячоны, ўсё гэта пад чорнай тканінай часу, мінуўшчыны нашай. Бачыце, храм стаіць, гэта адно, а вось што ў яго за яго, прабачце за выказванне такое, за яго плячамі мы не ведаем, што там здарылася, як там было. Ну, гэта, як ведаеце, як кніга, так? Кажаце, ну і навошта ведаць, і патрэбна гэта нам, і навошта. А вось глядзіце, вырвеце з кнігі адну староначку. Здаецца, яна не паменшае ў аб'ёме, і, ну, старонка і старонка. А ўжо не тое, правда? Уже расповед будзе не такі. Нейка прорвецца гэтая гісторыя, якая вядзецца ў кнізе. Так і ў нашай гісторыі не павінна быць нейкіх такіх староначак, якія мы, ну, не май, і ўсё. Вось, поэтому вельмі жаданне вялікае і вельмі такое імкненне да таго, каб мы ўсё аднавілі, ўсё, ну, што магчыма, канешне, у нашай гісторыі. Так, вось цікавае паселішча Празарокі. Вядома, былое мястэчка 1523 года. Уже ў 1523 годзе гэта было мястэчка. Значыць, калісьці гэта ўжо адкідаць можна сотню, а можа і нават і два стагоддзі можна адкідаць, таму што было паселішча невялічкае, а потом яно вырасла да тых памераў, што яму надалі статус мястэчка. На землях полацкага ваяводства як вялікакняжацкая маёмасць, вядома, менавіта з 1523 года. Праз час уласнасць такіх радоў, як Корсакі, Рагозы, Храпавіцкія. На месцы старой драўлянай каталіцкай святыні ў неараманскім стылі ў 1907 годзе будуецца цагляны касцёл Дзевы Марыі. У 1909 годзе падымае свае купалы Петрапаўлаўская царква. У цэнтры вёскі захавалася магіла славутага беларускага актора і рэжысёра Ігната Буйніцкага. Ён быў пахаваны побач з паселішчам, не памятаю ўжо які час, яго перазахавалі менавіта ў самым паселішчы. Дарэчы, адразу перайду з Празарокаў на Палівачы. Гэта побач зусім з мястэчкам Празарокі, за чыгуначным пераездам. Узнікае это паселішча з сярэдзіны 16 стагоддзя як фальварак пад назвай Палівачы. Прыкладна сярэдзіны 18 стагоддзя маёмасць шляхецкага роду Буйніцкіх. Вот менавіта з гэтых мясцін родам і вось наш славуты земляк. У 1861 годзе тут нарадзіўся будучы тэатральны наш дзеяч Ігнат Буйніцкі. На маё асабістае меркаванне сядзібы захаваўся гаспадарчы будынак. Ну, чаму на маё асабістае? Таму што многія даследчыкі кажуць не, што гэты будынак не адносіўся менавіта да фальварка ці сядзібкі Буйніцкіх. Ну, я лічу, што гэты будынак меў дачыненне да гаспадаркі Буйніцкіх. Ну, а каб вырашыць, хто з нас праў,
гэта трэба папрацаваць даследчыкам, навукоўцам. Вось, ну, яны паставяць кропку ў гэтай гісторыі. Фарынава. Гэта чыгуначны напрамак праз Полацк на Маладзечна. На тэрыторыі тагачаснай заходняй Беларусі будаваўся па загаду польскіх улад у першае дзесяцігоддзе 20-го стагоддзя. Магчыма, як і в Загатці і ў Фарынава чыгуначная станцыя была ўзведзена па тыповаму праекту. Толькі вот зусім недавно яе сталі перабудоўваць пад, каго вы думалі, пад праваслаўны храм. Ну, бачыце, добра, што не зруйнавалі. Архітэктура, то як ты яе не перабудовай, ну, калі ўжо так, наогул зусім ужо разваліць і пабудаваць нешта новае, ці яе так перайначыць, чтоб не выглядала. Яна выглядае як чыгуначная станцыя. І над ёю узнёсся ўжо купал праваслаўнага храма. Ну, і паўтаруся, і хоць так, але захавалася пабудова гэта. Так, і што ў нас яшчэ засталося? Засталося ў нас паселішча Мураўшчына. Так, Мураўшчына. Это ў нас будзе апошняя кропачка. Хутчэй за ўсё, неўрамыслівыя даследчыкі нашай захапляльнай даўніны, спасылаючыся на надпісы на крыжы, сцвярджаюць, што гэты камень, крыж, каменны крыж, сведка з далёкай-далёкай мінуўшчыны, а з пачатку 14 стагоддзя. Ну, вось, можна ўявіць сабе, які гэта перад намі даўні такі госць з далёкага мінулага. Магчыма, яно і так. Мы ж проста накіруемся на мясцовыя могілкі і атрымаем сапраўдную асалоду, спатканне з такім старажытным вандроўнікам з далёкай сівой мінуўшчыны. Я не ведаю, я наконт вот каменных крыжоў, ну, я не ведаю, калі я перастану імі захапляцца, іх нават любіць, таму што, ну, нешта ў іх такое ёсць. Ну, па-першае, гэта камень, так, з якога гэта высечаны гэты крыж. Па-другое, гэта нейкія крыжы, гэта з языцкіх капішчаў, гэта перасечаныя ў каменныя крыжы, гэта ідалы, гэта божствы на старажытнай веры нашых далёкіх продкаў. Я заўсёды, калі кранаю іх, мне здаецца, яны жывыя. Ну, гэта маё асабістае меркаванне. Усё, сябры, мы сёння былі з вамі ў Віцебскай вобласці, глядзелі такі разнастайны маршрут. Вось. Жадаю вам таксама нешта пабачыць. Можа, вы бачыце нешта большае, чым я. Чаму не? Сустрэнемся, паразмаўляем. Падзеліцеся сваімі ўражаннямі. Добрыя вам дарогі. І, як заўсёды, беражы вас Бог. Маршруты даўніны з Уладзімірам Цвіркам.